На пачатку года разам з калектывам Навагрудскай раённай бібліятэкі мы распачалі праект «Чытаем аб радзіме». Чарговы яго выпуск прысвечаны знакамітым беларусам, у тым ліку і ўраджэнцам Навагрудчыны. Нам, беларусам, ёсць чым і кім ганарыцца. У кожнага народа ёсць свае спевакі і прарокі, што сілай свайго таленту не толькі вызначаюць шляхі развіцця роднай мовы, літаратуры, культуры, але і фарміруюць нацыянальную самасвядомасць, увасабляюць нацыянальную ідэю, даючы мэту і сэнс існавання не аднаму пакаленню. Яны становяцца сімваламі свайго народа. Навагрудская раённая бібліятэка сумесна з гандлёва-эканамічным каледжам цягам апошніх гадоў рэалізуе праект «Чытанне. Шлях да дасканаласці». Сёння кнігі пра выдатных беларусаў прадстаўляюць удзельнікі праекта. У наступным годзе Беларусь адзначыць вялікі юбілей – 140 гадоў з дня нараджэння класікаў беларускай літаратуры Янкі Купалы і Якуба Коласа. Яны ўзнялі беларускую літаратуру да класічных вышынь, акрэслілі яе месца сярод літаратур народу свету. Янка Купала – першы і самы народны паэт беларускай зямлі. У творчасці Янкі Купалы увасоблены лепшыя нацыянальныя рысы беларускага народа – мужнасць і маральная моц, романтычнасць і пранікнёная любоў да роднай зямлі. Трохтомная энцыклапедыя асвятляе жыццёвы і творчы шлях класіка, аналізуе усе творы, іх змест, літаратурна-мастацкія асаблівасці, гісторыю стварэння, расказвае пра краіны і гарады, якія наведваў Янка Купала і шмат іншае. З успамінамі пра песняра знаёмяць кнігі Янка Купала для тых, якіх люблю. І навінка гэтага года – сустрэчы Янка Купала з серыі «Адрасы Беларусі ў свеце». Якуб Колас. Вобразы мілыя роднага краю. Пра юбіляра наступнага года ўспамінаюць сыны класіка, сучаснікі, якія добра ведалі яго. У кнізе змешчаны вершы і паэма «Новая зямля». У думках, у сэрцах, у песнях адзін з тамоў папулярнай серыі «Жыццё знакамітых людзей Беларусі» прысвечана Якубу Коласу. Францыск Скарына, верагодна, адзін з самых яркіх і найбольш вядомых творцаў беларускай культуры, здольны прадставіць яе ва ўсёй шматграннасці і паўнаце. Гэта сапраўдны чалавек-энцыклапедыя і універсальная асоба. Яго талент праяўляецца літаральна ва ўсім. Беларускі і ўсходнеславянскі першадрукар, выдавец, перакладчык Бібліі на родную мову, пісьменнік, філосаф-гуманіст, тэолог, вучоны, лекар, батанік, грамадскі дзеяч, прадпрымальнік. Чалавек-энцыклапедыя Францыск Скарына варты таго, каб яму былі прысвечаны цэлыя энцыклапедыі. Вось адна з іх. Навінка 2021 года Францыск Скарына «Даўнія факты, новыя ідэі» утрымлівае артыкулы даследчыкаў з Беларусі, Літвы, Чэхіі і Францыі, якія праліваюць святло на пытанні творчай самасвядомасці Скарыны, прынцыпаў працы пісьменніка з крыніцамі, яго інтэлектуальнае асяроддзе. Еўфрасіня Полацкая пакінула след не толькі ў гісторыі, але і ў душы беларускага народа. Еўфрасіня стала сімвалам духоўнага служэння сваёй радзіме, невычарпальнай крыніцай маральнай сілы і духоўнага адраджэння народа. Апрача папулярнага нарыса жыцця і духоўных подзвігаў святой, у кнігу Уладзіміра Арлова уключана яе жыцціе, звернутае да Еўфрасіні Полацкай малітвы, а таксама аповед пра загадкавае знікненне і пошукі нацыянальнай рэліквіі на прастольнага крыжа, створанага на заказ спадзвіжніцы ў 1161 годзе. Вось у гэтым выданні яе храм, яе фрэскі пададзеныя гістарычныя падрабязнасці пабудовы храмаў, паказаныя іх архітэктурныя асаблівасці, асаблівая ўвага надаецца старадаўнім фрэскам Спаса-Преображэнскай царквы. 9 снежня спаўняецца 130 гадоў з дня нараджэння паэта Максіма Богдановича. Персанальная энцыклапедыя асвятляе жыццё і творчасць класіка беларускай літаратуры. Песняр чыстая красы, генію беларускай зямлі прысвечана адна з кніг серыі «Жыццё знакамітых людзей Беларусі». Я хацеў бы спаткацца з вамі,
пра мясціную людзей, звязанае з жыццём і творчасцю Богдановича. А таксама цікавае выданне «Максім Богданович. Вядомы і невядомы». З 3 легендарных вакальна-інструментальных ансамбляў песняры, сябры і верасы менавіта песняры першымі пачалі выконваць беларускія народныя песні ў эстраднай апрацоўцы, чым заваявалі вялікую папулярнасць. Заснавальнікам ансамбля стаў Уладзімір Мулявін. Беларусь стала для Мулявіна другой радзімай, а спадчына ім пакінутая сапраўдным скарбам нашай краіны. Уладзімір Мулявін сэрцам і думамі. Гэта кніга дакументальна-мастацкі народны партрэт нашага сучасніка. Тут прадстаўлены цікавыя факты пра жыццё і унікальную творчасць музыканта. Успаміны пра Уладзіміра Георгіевіча, яго калег, родных і блізкіх. Радзімай наступнага выдатнага беларуса стала Навагрудская зямля. 6 кастрычніка мы адзначалі 145 гадоў з дня нараджэння Яна Булгака. Тое, што адбылося ў 1905 годзе ў фальварку Беліца пад Мінскам, лішняе пацвярджэнне, як выпадак можа ўнесці ў жыццё чалавека такую змену, што паўплывае на далейшы лёс. У дзень нараджэння жонкі яго ўладальніка Яна Булгака нехта з гасцей падарыў фотаапарат. Аднак новы на той час занятак яе цікавіў нядоўга. Затое муж захапіўся ўсур'ёз. Так, дзякуючы выпадкова падоранаму фотаапарату, і пачалася творчая біяграфія знакамітага беларускага фотографа, аўтара мастацка-краязнаўчай фатаграфіі, этнографа, фалькларыста Яна Булгака, аднаго з самых выдатных фотамайстраў свету першай паловы 20-го стагоддзя. Добра вядомае выданне «Край дзіцячых гадоў» – гэта кніга ўспамінаў знакамітага фотографа. Аўтар разгортвае шырокую панараму жыцця Навагрудчыны канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Жывасць і вобразнасць аповеду ставіць гэты твор па меркаванню экспертаў Оксфардскага універсітэта на адзін узровень з панам Тадэвушам Адама Міцкевіча. Выданне багата ілюстравана аўтарскімі фотаздымкамі Булгака. Дарэчы, пра Адама Міцкевіча. Ён уваходзіць у дзесятку самых вядомых у свеце уражэнцаў Беларусі. Адам Міцкевіч аказаў вялікі ўплыў на станаўленне беларускай літаратуры і літаратуры 19 стагоддзя. Самым вядомым яго творам стала паэма «Пан Тадэвуш», якую называюць энцыклапедыяй гістарычнага быта гэтага перыяда. Серыя «Беларускі кнігазбор» – кніжны праект класікі беларускай літаратуры і літаратуры пра Беларусь ад старажытнасці да нашых дзён. 25-й том серыі – самае поўнае выданне на беларускай мове твораў класіка сусветнай літаратуры, выхадца з Навагрудчыны Адама Міцкевіча. У аднатомніку сабраны ўсе яго найбольш значныя творы розных жанраў – вершы, балады, рамансы, байкі, паэмы, публіцыстыка, лісты. Раім таксама санеты Адама Міцкевіча. Сёння мы расказалі далёка не пра ўсіх славутых беларусаў. І таму раім наступныя выданні. З важнымі асобамі ў гісторыі Беларусі знаёміць аўтарская кніжная серыя «Гісторыя праз лёсы». У кнігах Зіновія Прыходзіча «Сазідацелі» і «Постаці» змешчаны інтэрв'ю са знакамітымі фігурамі ў беларускай культуры. Чытанне – шлях да дасканаласці. Чытаем аб радзіме разам.